Александр Шырын – выдатны прыклад увасаблення слова «тата» ва ўсіх яго сэнсах. Ён бацька двух цудоўных дзяцей. Александр паўнавартасна уключыўся ў ролю аднаго з бацькоў ужо з першых месяцаў жыцця сына, бо пайшоў у дэкрэтны адпачынак. І цяпер тата водзіць дзяцей на секцыі, заплятае касічкі дачцэ, забірае з садка і дапамагае з дамашнім заданнем. Тата – гэта апора, абаронца, сябар і прыклад для пераймання. Александр лічыць, што бацька павінен быць прыкладам ва ўсім, а лепш за ўсё пра тату могуць сказаць яго дзеці. Сям'я Шырыных аддае перавагу актыўнаму баўленню вольнага часу. Вось і сёння Александр з сынам сталі ўдзельнікамі спартыўнай гульні «Тата-зала». 15 сем'яў, 3 каманды і 8 займальных конкурсаў. Сапраўднае свята спорту і сямейнага адзінства. Пераможцы атрымалі заслужаныя прызы, а ўсе ўдзельнікі і іх групы падтрымкі зарадзіліся добрым настроем і правялі час з блізкімі. Дзень бацькі – выдатная нагода яшчэ раз сказаць дзякуй нашым татам за іх любоў, клопат і падтрымку. Вікторыя Шахварстава, Михаил Синицын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».